Больш за два десятки гаспадарак у Беларусі займаюцца вырошчваннем арганічнай прадукцыі. Нягледзячы на тое, што гэтая галіна толькі пачынае развівацца ў нашай краіне, а вытворцы сапраўды экалагічна чыстай агародніны, садавіны і малочных прадуктаў ўжо знайшлі свайго пакупніка. Прадукцыю можна набыць як на спецыялізаваных маркетах, так і на онлайн-пляцоўках. У Дзяржынскім раёне, напрыклад, на ўласным падворку Канстанцін Чычыра вырошчвае агуркі, таматы, капусту і іншую зеляніну. Салат лакарна, он итальянский салат, но это сорт лакарна. Здесь сельдерей корневой, рядом черешковый, чеснок яровой, то есть летний чеснок. Мне все время хотелось выращивать чистую продукцию, не применяя ни ядохимикатов, ни минеральных удобрений. Как-то вот было такое желание все время. Ну, а потом появилось желание найти тех, кому эта продукция нужна, кто в ней заинтересован. Арганічныя гаспадаркі штогод пацвярджаюць свой статус і праходзяць сертыфікацыю. Каб атрымаць магчымасць маркіраваць прадукцыю знакам якасці еўрапейскага стандарту, усе працэсы ад куплі насення, севазвароту да апрацоўкі глебы павінны быць біа. Фермеры вядуць нават палявыя дзённікі, дзе фіксуюць усю работу, якую праводзяць на зямельных надзелах.